Вітаю, шановне господарство. Сьогодні на нашу кухню завітали наші гості, намісник старшини Білоруської асоціації журналістів Андрій Бастунець. Добрий день. І оглядальник тижневика «Білоруський ринок» Павлюк Буковський. Вітаю вас. А порозмовляти ми сьогодні на нашій кухні хочемо про закон о сродках масової інформації, докладні об змінах і доповненнях в цей закон, і об той ситуації, яка склалася останніми днями з блокуваннями незалежних інтернет-сайтів. Я одразу перейду до питання, до Андрія. Андрій, з пункту гледження незалежної журналістської супольності, які основні зауваги до закону, до доповнення у змінах в цей закон? Ну, саме головне зауваги, бадаю тим, що цей закон сформулюваний вельми некоректно. І він дозволяє, ну, по вибору Міністерства інформації, достатково жорсткі міри приймати до різних ресурсів. Перше, що кидається в очі, це те, що міністерство отримало амаль нічим не обмежуваної можливості блокувати сайти. Це на вопрос прописано в законі, і зараз повсюд інформація, яка заборонена законом об СМІ, законодавчими актами, Міністерство інформації може блокувати сайти навіть після одного порушення і в унісудовому порядку. До речі, ось цей артикул, який встановлює перелік випадків, коли інформація лічиться забороненою для розповсюду, і він так само переформулюваний і знову-таки переформулюваний вельми невдало. З нашого пункту гледжання. У його включений пункт, що заборона може, що забороняється розповсюду інформація, яка може суперечити національним інтересам Республіки Білорусь. Незалежно від того, з'являється вона об'єктивною, чи вона відповідає речаїсності, і знову-таки, хто буде вирішати, яка інформація може суперечити інтересам Республіки Білорусь, это знов-таки Министерство информации. Тому, повторюсь, вельми широкие махчимости уплыву на интернет-простор, что мы и бачим еще на вот вступление закона в силу. Ну и до того, что в законе есть еще несколько положений, которые обмежевывают, ускладняют деятельность сродков массовой информации и их распаусюдженников. Например, уводится реестр распаусюдженников друкованих СМІ. Ну і телевіщательних СМІ так само, але у першу чергу звертаю увагу на реєстр розповсюджувальників друкованих сродків масової інформації, бо створається шерох проблем для редакцій, наприклад, незалежних СМІ, які розповсюджували свої видання праз торгової гандльової сітки. Невідомо, ті всі власні предпримальники і владельники крамів будуть звертатися у Міністерство інформації, щоб їх включили в реєстр, коли в їх це видання лежить так просто, як сопутствующий товар. Невідомо, як будуть розповсюджуватися видання на некомерційній основі. Малонакладні видання, які не підлягають реєстрації. Можна подозрювати, що ось артикул 22.9 КАП об порушенні законодавства СМІ у вигляді незаконного розповсюду продукції буде вживатися значно частіше. Я вже не кажу про те, про тих бабулек і інших особ, які у електричках розносять, гандлюють виданнями. Ну і, до речі, здається, що редакціям зареєстрованим прийдеться приймати на працю тих розповсюджувальників цих видань, які цим займаються. Ну і останнє, що я хочу сказати на кон закону, що його, наприклад, повеличений термін, коли Міністерство інформації може пред'являти претензії до видань, більше удвоє фактично. І це знов-таки робить менш обороненими редакції, коли наогул можна казати про неку правову оборону у сьогоднішніх умовах. Павлюк, як вам подається, в чому причина такого хуткого прийняття, причому не публічного, я би сказав, цих змін у законі СМІ? Бо здавалося б, ну, є ж і постанова ААЦ об
внесенні обмежуваний доступ сайтів, яких, в принципі, як, наприклад, в'язний сайт і так внесли обмежуваний доступ без всяких законів. Є монополія на розповсюд середков масової інформації, Білпошти, Білсоюздрук, і там ми відомо, що тут викидували видання. Чому це от, в чому необхідність? Про що казала Ананіч, що вона мала на увазі, про, коли вона казала про Гадзіну Че? Ну, я не присутнічав на той нараді, де яна гэта казала, я присутнічав у палаті представників, калі яна представляла законопроект, яна казала про оборону національних інтересів Беларусі, про оборону інформаційної простори від знешнього впливу. Але відказуючи на ваше питання, я би сказав, що хутчэй за ўсё гаворка ідзе пра вырашэнне палітычнай праблемы, пераразмеркаванне адказнасці за інтэрнэт з тых тэхнароў ААЦА, Міністэрства сувязі, якія зараз адказвалі паводле указа нумар 60, на Міністэрства інфармацыі, якое, ну, выконвае функцыю тым ліку і палітычную, як трапна заўважаюць Міністэрства праўды. Таму той орган, які адказвае за ўсе зарэгістраваныя СМІ, цяпер будзе адказваць і за незарэгістраваныя ў выглядзе інтэрнэта. І таму мне падаецца, што гэта, ну, пэўная чыноўніцкая логіка ў гэтым ёсць. Чаму так тэрмінова гэта рабілася? Хутчэй за ўсё узніклі канкрэтныя пытанні, і я асабіста, ну, у якасці версіі вылучаю з'яўленне такого праекта, як «Спутнік». Ёсць портал «Спутнік Бівай», які пачаў дзейнічаць у Беларусі. І яго гаспадары, агенцтва «Новасці Расійская», не хаваюць, што яны хацелі адкрыць яшчэ радыёстанцыю ў Беларусі. Mm-hmm. І вось цяпер ім трэба будзе сутыкнуцца з дадатковым абмежаваннем. Не толькі 30, уже 20% – это абмежавальная мяжа для замежнага капітала. І хутчэй за ўсё гэта створыць дадатковыя праблемы для гэтых выдання. Хаця гэта толькі версія. Ну, а што атрымліваецца? Што нам чакаць у вязку з гэтым? Ці нам рыхтавацца да кітайскага варыянта цэнзуры інтэрнэта і сродкаў масавай інфармацыі? Ну, тое, чаго нам чакаць, мы бачым уже сёння, калі заблокаваны шэраг сайтаў, популярных сайтаў, навінных сайтаў, і грамадства, ну, мусіць прылагаць нейкія намаганні да таго, каб атрымаць пэўную інфармацыю. Заўважу, што гэта сёння робіцца без аніякіх законных падставаў, але праз пару тыдняў гэта будзе ўжо магчыма рабіць на падставе закона аб сродках масавай інфармацыі. Я падкрэслю, што гэта праблема не толькі сродкаў масавай інфармацыі, не толькі інтэрнэт-супольнасці, гэта праблема ўсяго грамадства, бо яго права на атрыманне інфармацыі абмяжоўваецца. І абмяжоўваецца яно яшчэ і таму, што, мне здаецца, у сённяшняй падзеі паказваюць, што краіна сутыкнулася з эканамічнымі праблемамі, увайшла ў эканамічны крызіс. І я думаю, што часткова і менавіта мэту зрабіць такім больш роўным, больш роўную інфармацыйную прастору, роўнай такой, як гэта падабаецца Міністэрству інфармацыі. Магчымасць гэту мэту таксама пераследавалі распрацоўшчыкі гэтага закона. І я заўважу, што ён быў прыняты, нават калі не быў унесены ў парадак дня сесіі і не было яго ў плане законапраекту. Значыць, што, ну, вельмі сур'ёзныя пытанні ўзніклі ў сувязі з гэтым. Ну, яго ўнеслі ўжо падчас паседжання, і нават у ёсць такая электронная база законапраект нацыянальнага сходу, там гэты тэкст не з'явіўся, там з'явіўся толькі праект пастановы Палаты прадстаўнікоў, ну, што таксама сведчыць, што гэта рабілася вельмі надзвычайным чынам. Я просто паўтарю таксама і вам гэтае пытанне, што нам чакаць у наступным годзе, асабліва ўлічваючы, што гэта будзе год прэзідэнцкіх выбараў, ці можа гэта прывесці сапраўды да такой татальнай цэнзуры інфармацыі, як у Кітаі, там, ці ў нейкіх іншых краінах, якія паспяхова змагаюцца з інтэрнэтам? Я не думаю, што гаворка будзе ісці менавіта пра ў такім глядзішчы, як у Кітаі. Не думаю, што ў нас будзе такая сталая цэнзура інтэрнэта, сталае фільтраванне. Я паразмаўляў са спецыялістамі, якія аналізавалі, што адбывалася ў нас зараз. Зараз у нас
каля, ну, по меншій мірі, 12 сайтів трапилися під той або інше обмежування, але важливо, що до їх... Ні, не тільки то, що доступ є, до їх вжиті були різні міри. До когось, можливо, це була DDoS-атака, до когось, можливо, було виключення з зони DNS, тобто по нормальному запиті неможливо було знайти це видання, а хтось був повністю виключений. І такий вельми різностайний підход у один час. Гэта не выкарыстанне законных метадаў, якія магла б выкарыстоўваць дзяржава, ну, напрыклад, абвесціўшы нейкі рэсурс забаронены, у нас для гэтага ёсць усе прававыя нормы, і тады гэта выданне мусіла б трапіць у пэўны рэестр, мусіла б тлумачэнне, чаму яна забаронена. Нічога гэтага не ўжывалася, таму это падобна на нейкую разведку боем, што як, якія інструменты працуюць, і як іх можна ўжыць, і што у выніку людзі будуць рабіць, ну, ці выдаўцы гэтых выданняў. Ось, тому все это, ну, такое, вельми хаотичное. Але процесс не закончился, и мы не ведаем, ну, как оно будет развиваться. А на протягу года, перед президентскими выборами, у нас все бывает, с одного боку, хваля закручивания гаек, а с другого боку, ну, такая вот либерализация на витрине. Тому будут два процесса, и кто-то с этого может иметь користь. Ну, а в завершении я хотел бы запытать у наших удельников, что нам всем за этим робить? Паколькі, як адзначыў Андрэй, это сапраўды закранае шырокае кола грамадства. Гэта датычыцца нас усіх, нашага права на атрыманне інфармацыі, на яе распаўсюд, на выказанне свайго меркавання. Андрэй. Літаральна учора было паседжанне Рады Беларускай асацыі журналістаў, дзе мы абмяркоўвалі гэтае пытанне. Ну і зразумела, мы ўсе разумеем, што ў нас не так шмат магчымасцяў, каб абараніць свае правы, але тым не менш, ну, па-першае, гэта вырашылі працягваць выкарыстоўваць усе прававыя механізмы. Дарэчы, мы звярнуліся ў аператыўна-аналітычны цэнтр, у управленне К МУС, у пракуратуру з паведамленнем аб здзяйсненні злачынства, бо тое, што адбываецца з блакаваннем сайта па-за межамі закона, яно мае пэўныя прызнакі, прыкметы состава злачынства. Будзем працягваць гэтыя дзеянні. Па-другое, мы збіраемся ўсё ж такі звяртацца да Міністэрства інфармацыі, распрацоўшчыкаў закона з тым, каб яны патлумачылі сэнс гэтых зменаў, ну і хаця б паглядзелі ў вочы тым людзям, якіх наўпрост гэты закон зараз, гэта змена ў закон зараз там ставіць у вельмі цяжкае становішча. Знову таки, зрозуміло, гэта використання міжнародних механізмів, які магчымы, але сярод усяго було вирішено паспрабаваць організувати громадську кампанію у оборону права на розповсюд інформації, бо, як я вже казав, гэта тычыцца не тільки тих, хто інформацію виробляє і розповсюджує, але і тих, хто її отримлює. І ось мені здається, що гэта вельмі сур'ёзнае пытанне, ці зможа сённяшняе грамадства, ці захоча оно падтрымаць журналістскую супольнасць, інтэрнэт-супольнасць і выступіць у абарону сваіх інтарэсаў. Паўлюк, як вы думаеце, што рабіць нам і ці сапраўды наша грамадства будзе здольна абараніць свае правы? Ну, ці будзе здольна абараніць свае правы, мне казаць цяжка, але мне здаецца, што тым людзям, хто думае, што трэба змагацца, ёсць пэўныя інструменты. Вось Андрэй назваў вельмі шмат, я бы да гэтага яшчэ дадаў кампанію па медіяпісьменнасці грамадства, бо людзі мусяць разумець, чым адрозніваецца тое, што яны глядзяць тэлевізар, ці тое, што яны чытаюць у друкаванай газеце, што такое якасная прэса, што такое пропаганда. Акрамя того, важно, каб люди мели магчимасць карыстацца сучасными инструментами, якія можна працаваць в интернете, и выходить в том веку ты незаконные забароны, якія мы зараз назираем. И я разумею, что это немагчыма распаўсюдзіць на абсолютно широкое коло людей, але есть лояльное коло у выданняў, якія пішуць, з'яўляюцца крыніцы альтэрнатыўнай інфармацыі, і гэтыя людзі як мінімум будуць зацікаўленыя, каб даведацца, як абыходзіць гэтыя забароны. Я думаю, што гэта цалкам рэальная задача, і гэта працуе ва ўсіх краінах свету, у тым ліку ў Кітаі. Ну што ж, на гэтай пазітыўнай ноце, напэўна, мы і будзем завяршаць нашу перадачу. Сапраўды, зноўку хтосьці пад Новы год вырашыў
сказаць нам, што нам чытаць, як нам чытаць і дзе нам чытаць. Ну, але я спадзяюся, што мы справімся з гэтымі выклікамі. Да сустрэчы. Бывайце здаровы. Доброго.